Есть только два способа прожить свое життё. Первый — так, небы никаких чудов не бывает. Другий — небы все на свете является чудом. Это слово Альберта Эйнштейна для сёлетних лауреатов премии Гомельского облаканкама напевно могли б стать життёвым кредо. Самый юный сярод узнагородженных — 8-годовый Виталь Ермаков с 51-й Гомельской гимназии. Неглядячи на взрост, он уже владальник диплома другой ступени Республиканской олимпиады по робототехнице. На питание журналистов, кольки деючих роботов он уже зарабил, с гонором отказывая: больше как 30. Обеспечение программное на компьютере или ноутбуке. А если мощный телефон, можно и на телефоне установить программное обеспечение, которое кабелем подключается. Но есть два типа этого конструктора: Home версия и Education. Education версия, она большая, с большой коробкой, но моя пока Home версия. Гэта навучальны год на Гомельшчыне абвешчаны годам дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі. Лаўрэаты прэміі аблвыканкама для адоранай моладзі сваімі дасягненнямі пацвярджаюць. Без яе сапраўды цяжка дасягнуць значных вышынь. Залатыя і сярэбраныя медалі з алімпіяду Расіі, Кітая, Румыніі – гэта вынік напружанай працы. Пры тым, што сфера інтарэсаў сёлетніх пераможцаў не абмяжоўваецца адной і нават некалькімі тэмамі. Я вывучаю і гісторыю свайго краю, сваёй малой радзімы, і цалкам Беларусі, увогуле Беларусі. Но моё апошняе даследаванне — гэта гісторыя знішчанага касцёла ў пачатку 20-га стагоддзя ў вёсцы Харумцы на Акцябршчыне. Уручэнне прэміі Гомельскага аблвыканкама навучэнцам, якія дасягнулі значных вынікаў у інтэлектуальнай і грамадскай дзейнасці, праводзіцца ўжо 18 гадоў. За гэты час узнагароду атрымалі 870 таленавітых маладых людзей з усіх раёнаў вобласці. Алексей Сенцюроў, Сергей Нігеревіч, Ігар Марышчанка, Тэлерадыёкампанія Гомель.